так легко одетый, моцный ветер напрост, с неба светить неон. Мы на хвосте кометы, татал свитер насквозь, полня зоры и мозг. Заплетай свои волосы, распусти крылы лопасти и ныряй только за истиной, где бы она ни была. Ведома одна моя далекая, ныряй, не губли худкости, будто сама не своя. Лети, а район для нас загорается. Давай вспоминать детство, поцарапанный диск в острой болью внутри. Не спать, золоки и мрой, годинники не идут, все застанется тут. Заплетай свои волосы, распусти крылы лопасти и ныряй только за истиной, где бы она ни была. Ведома одна моя далекая, ныряй, не губли худкости, будто сама не своя. Лети, а район для нас загорается. Только за истиной, где бы она ни была. Ведома одна моя далекая, ныряй, не губли худкости, будто сама не своя. Лети, а район для нас загорается. Так, ну что? Ой. Одну секунду. Вось. Вітаю всех. Меня зовут Эша, и сегодня мы будем проходить полностью Behind the Frame. Вось. Яна павінна быць караценькая, так что спадзяюсь і пройдзем цалкам. Тут. Налады. Окей. Угу. Новая гульня. Угу. У гэтым у драфце боже мой, у скетчы, дзе я жоўценькім малявала. The final draft of the painting, фінальны скетч малюнка. Я яго падам на выставу ў Нью-Йорке
Канешне, калі мяне прымуць. Угу. Alright. Угу. Пасля столькіх спроб, наконец, адчуваецца добра. Правильно. Окей. Тут нельга накасячыць. Oh. Угу, гэтая частка гатова. Калі мой малюнак прымуць, то я буду на адзін крок бліжэй да сваёй мары. Вось ж. Угу. Усё ж. Так. That's it. Галерея Сидрана, Нью-Йорк, агенты Нью-Йорка. Go to do music brief. Могу? Не могу. Угу. Што малюем? Наколькі я побачила, портфель. Або штосьці такое. Стары пензлік. Частенька я ім карыстаюсь. Ён ужо забруджаны, но ён працуе добра. Спіс, што зрабіць, першая музыка, заўтрак, резюме составіць, кофе і памаляваць. Інфармацыя пра выставу ў Нью-Йоркскай галерэі. Такая, трэба ўключыць музыку, штосьці тут сумна. Пешаходы гуляюць у горадзе, на закаце, у дажджы. Ну, выглядае немного звычайна. Мар. Мой графічны дызайн, якой перамог яму далі багата гэтых дасягнень. Тут все мои улюбленыя навелы. Я расслабляюсь, і я расслаблюсь і пачытаю, калі кончу сваю працу. У маці пачалась свая кар'ера пасля разводу. Яна такая моцная і незалежная жанчына. Мастацтва ў Нью-Йорке. Я спадзяваюсь, што выстава маіх малюнкаў,
я спадзяваюсь, што адчыніць выставу сваіх малюнкаў аднойчы. Є ли тут сэнс у гэтым паттерне? Тут пакуль яшчэ... Вітаю, Анна. Тут пакуль яшчэ светла. Што за грулькаем? Не ведаю, паглядзім. Як бы добра было бы там пагуляць на гэтым поле. Ладно, поставим музыку. Музыка готова. Што зараз рабіць? Так, дзякую, Баема. Вітаю, дарэчы. Мне здаецца, Анна, гэта будзе падобнае да той, якую ты праходзіла, дзе проста клікаеш, пазлы рашаеш, знаходзіш, каб далей прайсці. Яна хоча есці. Ну і вось пустая вся, пустая фарба. Такой гарны дзень, які цудоўны ранак для крэатыву. Вітаю, Фейк Мендрейк. Так. О, хутка ўжо трэба будзе падаваць малюнак. Трэба хутчэй патарапіцца. Так, кофе. Куды яго? Улюблений. Буду яго піць, калі буду маляваць. Можліва. Ням-ням. Все, мы поели. И, дарэчы, кажись, помыли посуд. Скетчы, где яна практыкавалась. Точно, вось же наш спіс. Музыка заўтра к резюме. Дзе резюме? Так, гэта вельмі. Анна, я з табой згодна, гэта смачна. Яична захацелася. П'ем вады. Драўляная скрыня з гэтымі падсолнухі, но яны па-беларуску па-іншаму. Скетчбук, дзённік.
новелла, которую я читаю перед ложком кожную ноч. Потім почитаю. Угу. Я тільки полову заповнила, треба скончити. Дорогая Барбс, надеюсь, что гэта пісьмо знойдзе вас у добрым стане. Я графічная дызайнерка і ілюстратарка. Мастацтва заўсёды была у маім жыцці. Спадзяюсь, што вы мяне спадзяюсь, што вы мяне падумаеце, возьмеце як у гэтую выстаўку ў гэтым годзе. Дзякуй вялікі. Моя клавіатура так. І ўвогуле ноутбук як быццам, я не ведаю, Nintendo 3DS або штось такое. Резюме, кофе і маляванне. Доброго ранку, як ваші справи? Старик ігнорує мене кожний раз. Зато зараз я його намалюю. Ну, скетч його намалюю. Що будемо малювати? Фотку? Хі-хі. Старая котка старого чоловіка. Ён заўсёды малюе, і як быццам мяне не бачыць. Старой мастак, якой жыве праз вуліцу ад мяне. Ён эксперт у пейзажах і у тлустых малюнках. Заўсёды малюе і заўсёды мяне ігнаруе. Жыве адзін. Цікава, які гісторыі ён бы мог мне распавесці? Вы умееце маляваць? Не. Не, ну, штосьці, конечно, магу намаляваць, но не. Якой малюнак, я яго дзесьці бачыла. Адзін з малюнкаў старыка, і я бачыла падобны ў маём пакоі. Ось гэты? Як гарна, хацела б я там памаляваць. Вось гэта, якая выглядае падобна на штосьці тут не тое. Ну так, тут соненька.
Штосьці адчынілась за малюнкам. Гэта боброс, так, ён сюды так пасуе. Нататка з падсолнухаў ад Джея. А хто такі Джей? Не магу припомніць. Немного натхнення ад падсолнухаў. Іх можна зложить. Я бачила дзесьці гэты паттерн. Так. Тыц. Раз, два, 4, 5. Тыц. Раз, два, 4, 5. Адчынілась. Калі я яе сюды паклала? Зялёная фарба. Улюблений колір природи. Яна представляє собою возрождение всього живого. Ой. Упс. Джей Мокливый Боб, так. Шурясь у сонечным свеце, ён прыкмеціў дзяўчыну. У яго натхненні ён хапаецца за пензлік. Котка. Рудая і белая котка подцягваецца. Здаецца, час застыў у гэтым моманце. Вісяць на мурах маі малюнкі пейзажаў і адна гэта зачынены малюнак адзін. Подсолнухи расцветают на малюнке дзяўчыны. Як быццам яны бегуць за сонейкам. Вітаю, Нер-Нур-М. Нер-Нур-М. Так. Ну, тут было, что так, что яго рухи пензлікаў немного оранжевят, дадаюць оранжевый тінт гэтаму малюнку. Такую картину цяжка намаляваць без натуры. Тут профессионально, наколькі я ведаю.
Што за гісторыі за кожным малюнкам? Або без фотаздымка. Другая глава. Кажись, штосьці наступіла ў фарбу. О, не! Пакой. Ну так. Перабурнулі гэты магнітафон. Чаму тут частка паперкі? Ух, як добра яшчэ працуе. Що? Дзе ты? Якой кавардак. Трэба прыбрацца. Яшчэ адзін. Я немного хочу есть. Окей. Что это пробегла? Где? Як добра, што ён быў пусты, а не то тут бы ўсё ўжо заліта было. Знову не бутерброд. Ну, прабач. Трэці, но яшчэ недастаткова. О, драфт резюме учорашняй, якое мы напісалі. Это выдалюся, трэба зноў. А спадзяюсь, што вы падумаеце або мне як аб кантрактным мастаке ў наступным годзе. Дзе яно? Тыц. Капец. Яна такая, гэта што я іх то сюды прынесла? Цікаво. Ніякі алфавіты разлічаны на ноутбук з такой маленькай колькасцю клавіш. Ну, гэта стылізацыя. Потым вып'ем. Ён так стрыбнуў рэзка, мне аж страшна стала. Ну, добра, што з коткай ўсё добра.
Спадзяюсь, што котка ў парадку. Яны так міла выглядаюць разам. Апошні. Я дзесьці бачыла гэты малюнак у пакоі. Так, я таксама бачыла. Так. Тут ряд, першы ряд, 5, першая, 3, другая з канца. Тыц-тыц. Тыц-тыц. Раз, два, три, 4, 5. Першая, 3, другая з канца. Чырвоная фарба. Яе яркі колер ілюструе нашы пылаючыя эмоцыі. Нататка з коткай ад Джея. Знайшла яшчэ одну нататку ад Джея, но ў гэты раз гэта малюнак коткі. Дарагой або дарагая А.М. Памятаеш котку? Яна нарадзіла кацяня. Цяпер, калі ў мяне є новы колер, трэба павяртацца да малюнка. Пачакаем, мабыць, вот. Мой диплом універсітэцкі. Дрэнна, што я тады не абрала галоўным прадметам мастацтва. Тут я звычайна чытаю і раблю, просто расслабляюсь. Ложак. Няма часу, каб атлыніваць, трэба дамаляваць. Тата пачаў выглядаць маладзейшым пасля разводу. Придумаў рэжысёр Стэнлі Кубрик вельмі касмічнае дэсэ. Ну, добрае меркаванне, дзе там быў ноут, не памятаю. Вось ён, вось. Пустыя скрыні з фарбамі. Толькі засохшае засталось. Фото з мамай. Без яе падтрымкі у мяне было б не было б такого, я б не была б такой храбрай і не гналась бы за Марай. Я забыла перагарнуць старонку. Усё яшчэ 23 снежня. Новый колер. Тыц. Тут. Упс. На мурах пераулку
висять объявления об котках, об котке, якая збегла. Міязачная стылістика, так. Угу. Ён спыніваецца, глядзіць, як гэтая аранжавая маса да яго падыходзіць. Дзяўчынка улыбаецца і глядзіць на котку. Карацей, дзяўчынка ухмыляецца і назіраючы за гэтай сцэны, як котка бяжыць да свайго хазяіна. Котка пачала валяцца па зямле і не прыкмеціла гэтага хазяіна, якой быў раз'юшаны. Там яны сустрэлись. Цікава, што далей здарылася. Третья глава. Дождь. Мне трэба немного музыкі, каб у гэтае дажджлівае надвор'е добра малявалась. Мне так падабаецца гэты рытм, як ён пасуе да дажджу. І, як звычайна, я вымкнула лэптоп, не захаваючы, і зноў трэба резюме набіраць. Сейвінг. Трэба зрабіць кавы. Мне здаецца, у нас ужо немного такая пракрастинацыя пачынаецца невялікая. Зовсем акрамя малюнка. Упершыню пайшоў дождж, у яго дрэнна штосьці са здароўем. Яна такая упершыню з таго часу, як я сюда ўехала, пайшоў дождж. Я дзесьці бачыла гэты малюнак. Не ўпэўнена, што бачыла яго дзесьці. Ён захварэў? Не ведаю, блукае або не.
Калі апошні раз я выходзіла з парасонам пад дождж, не памятаю. Really? Жоўта-чырвоны. Яны ідуць у розных напрамках. З парасонамі і далей я не паспела дачытаць. Малюнак крамы. Я дзесьці таксама бачыла гэты малюнак. Малюнак вуліцы, Соніка і парасоны. Мне здаецца, кампазіцыя гэтая падобна да аднаго малюнка ў маім пакоі. Так. У яго было. Упс. Што тут? Тут жоўтая Соніка і ў яе чырвоны. Выглядае, быццам ім было весела. Ну, яны добра бавяць час. Заметили ли яны, што дождж скончыўся? Даражэнькая Эмбер, я ніколі не думаў, што я сустрэну цябе пад сайн, пад знакам у той дажджлівы дзень, і мы бы размаўлялі до заката. До рассвету. Джей. Нататка з парасонам ад Джея. Яшчэ адна нататка, якая падпісана літара Джей. Здаецца, камусьці, чыё імя была Эмбер. Так, гэта правільны парадак. І тут яшчэ скетч змяніўся. Чырвоны, жоўты этой кап. Кружка з'явілись на вывеске. That's it. Цікава, є ли у гэтых малюнкаў гісторыя? Сіняя фарба, супакоюючы колер, но іноді можа быць меланхалічным. Чаму я ў такіх дзіўных месцах знаходжу фарбы?
Як павязаны гэты стары чалавек і малюнкі? Хто такі Джэй і хто такі гэты старык? Навошта вы хаваеце фарбы ад сябе? Ну, мабыць, мы таксама ўжо старуха, у якой проста паляцела крыша і у яе альцгеймер, вось. Як варыянт. Это жанчына ў белым. Эмбер? Хто яна, што здарылась паміж імі? Okay. Так, трэба супакоіцца і на малюнкі сканцэнтравацца. All right. Амаль гатова. Ну, насамрэч, мне здаецца, такое я б і ў жыцці намаляваць магла бы. Гэта як яе Silent Hill 4.0. Бесконцы паттерн дажджу создаў без гэтую безгучную песню. Дождь раскрывается с просонами. Так. У акенцы гэтай крамы туман затуманіў палатно. Яго расклад зруйнаваў дождж, ён пачаў шукаць месца, дзе схавацца ад яго. Рад мінімалізму — это вельмі цяжкая ці тэхніка. Трэба павольна размесціць усе аб'екты, трэба вывець гармонію у прымітыўнасці. Так. Ага, і яна таксама хвалявалася, што намокне яе малюнак, і яна шукала, дзе бы схавацца ад дажджу. І вось так яны сустрэлись пад вывескай, хаваючыся ад дажджу. Яны паглядзелі адзін аднаго і улыбнулись, потым пачалі размаўляць або ўсём, пакуль чакалі. І яны прыцягнулі, пакуль сонейка не выйшла. Я раней сказала да ранку, но сон comes out. Гэта і калі распагодзілась таксама. Што далей здарыцца? Чатыры.
З вами все добре? Я сподіваюсь, ми щось зробимо, а не просто зараз сядемо, намалюємо. Що? Що здарилось? Коли тут зараз почнеться Silent Hill 4 The Room, це буде смішно. Не можу нічого побачити, треба вийти. Дверь зачинена, не могу отчинить її. Так. Свет включила. Зараз можу поглядеть. Вторая частка фото. Второе фото. Старый фотосдымок. На ньому малюнок з полем цвітов. Я його бачила у своєму покої. Що здарилось з покоєм? Ембер. Так ми Ембер. Зараз я мовка захочуць. Так, не, так я говорю, гэта сапраўды былі мы Эмбер, мы вось гэтая дзяўчына, якую мы зараз пабачылі, яна сустрэлась з хлопцам. Не той пароль. Ой, тут камбы якісь, низ, справа, вверх, лева. Кропки. У меня нема часу для сна. То есть намалявала штосьці паверх арыгінальнай карціны, яна вось як быццам, паплыла. І гэта паплыла. Яны як быццам заблюрены. Дзвер? А, Л, А, Q, B, C, D, E, A. Страшно. Так. Ну, вось цікавае тут штосьці пачало адбывацца. Кофе. Тут справа, вниз, справа. Червоні стрелки. Угу. Тут вниз, вниз. Давайте намалюем покулю желтый, покулю у нас Е. Нет, не то. А, то. Окей. Желтого больше нема, синий. Зеленый. Тут. Червоний. Треба ще колір. Ой, ну поглядите, вось все замазано, вось. Джей, но одзеркалене. Як би там щось пропало. Ти керуєш пендлем з допомогою миші? Так. У нас шизай, ми замальовуємо все вокол, як у фільмах про маніяків, і не спимо менавіта паўгод. Магчыма. Касеты няма.
Я не памятаю штосьці яна там не памятае. А я не памятаю гэтай жоўтыя маркі. Вверх і ўніз улева. Ой, дзякуючы, што хоць гэты малюнак не заруйнован. І гэты. І вось гэта. Як быццам зачынена вакно, ўсё, што я бачу, гэта дрэва. Ну, гэта як Стывен Кінг, гэты пакой 1408 або штось такое. Хтосьці... палічцу нашу. Шафу, точнее. Перагарнули 3D-інтэр'ер, слабая вяжется з неадзячнымі намаляванымі персонажамі. 1408, так. Так, ну тут была вверх. Яшчэ раз вверх і 45. А синяя? Я не памятаю, что синяя. Вось. Вниз справа, вверх лево. Вниз справа, вверх лево. Yeah. Ага. Зеленая. 45 лево вверх, право, лево низ, право. Окей. Ну, гэта Silent Hill якосьці, вось гэтыя руны зараз будуць. Не, ля. Право вверх, вниз. Ну так. 16, 18. Што гэта за лічба? Я залакінілась паведомленне, каб напечатать. Готова напечатать. Тут зараз жесть якась влазить. Не, ладно. Ну, у меня нема пакуль такой краски. Вось. Порваные фоточки. Угу. Ну, он был намалёван там сбоку.
Я не ведаю, што рабіць. Трэба лезці ў дзірку ў сцяне ў ванне. Ну, тут няма ванны. Праход вельмі высокі, можна разбагацець. Ну, хз. О, ура! Так, імя спрацавала. Эмбер. Ну што, лезем у ванну? Што гэта за месца? Што гэта за малюнкі? Вот так. Alright. Котка, якая іх аб'яднае. Падсолнухі. А. І ось тут, по-моєму, ще один зелений був. Угу. Тут. Я сапраўды закончу яго. Атрымаў сваё натхненне з гэтага месца. Я бы хацеў пачуць твае думкі. Сустрэнемся зноў у мяне, Эмбер. Гэта яе, адзін з яе малюнкаў. Малюнок хлопец, жанчына і вуліца. Добра, што з тваёй коткай усё добра. Я не думаў, што ён так далёка стрыбне. Я не думала, што ён так далёка стрыбне. Добра было цябе сустрэць, Эмбер. Іх аб'яднаў дождж. Мабыць, яны марылі аб тым, каб... Ну, хацелі б, каб гэты момант не скончываўся. Пазл з геаметрычнымі гэтымі формамі. Бракуе адбіткаў на мокрым асфальце.
Вось. Вось гэтае вока і та же яжлапа і немного хвосціка. Так добра, што я цябе сустрэла ў гэты дажджлівы дзень. Цудоўна сябраваць з кімсьці, хто раздзяляе тыя ж інтарэсы. Мы павінны разам пайсці калі-небудзь паскетчыць. Гэта моя кухня, ну або выглядае як яна. Що тут? Я не памятаю, що тут. Малюнок магнітафону. Не могу побачыць дах нават. Так, ну тут нічога. Або вось гэту зялёную штуку трэба намаляваць. Яйца, буханачка. Яйкі тут є, буханачка так само є. А што яшчэ? Не ведаю. Тут чырвоненького немного і ўсё. Калякі-малякі Dark Ambient, здаецца, нават грае. Так. Ну, чырвоненькое немного. Все, я тут больше ничего не бачу. І оно тут є, ось воно.
Huh? Кожная нататка гэта... Ну, зразумелі. А ў гэтых апартаментах гэта яны, гэта пратаганісты. Белая. Колер чысціні і ідэальнасці. Ну вось. Кухонны малюнак. Это не тое, як я памятаю, яна выглядала. Мабыць, трэба яшчэ раз паглядзець на кухню. Мы тут уже 3 разы хадзілі. Мабыць, штосьці змянілась. Так. Это падказка да пароля. Ну, хто іх тут залішыў? Ну, яго котка. Яе падсунуў. Really? Я выпадкова гэта зрабіла. Ну, так і павінна была быць. Фотка, як я трымаю котку Джея. Гэта я на гэтым фотаздымке? Магнітафон. Гэта той малюнак, якой высока вісіць. Вам немного грамчэй зраблю, каб вы таксама шугались. Это мы забілі дзеда, здаецца, зачыніліся ў хаце, едзем галавой паціху. Не ведаю, магчыма, мы померлі, і гэта мы з таго света, з гэтага з лімба. Просто назіраем за дзедам, як за нашым старым аханым. Вось. І чакаем яго, калі ён да нас прыйдзе. Выглядае як мой. Штосьці з ім здарылась? Таксама як з кухні трэба праверыць. Ён... гэта касета не тая, якую я звычайна уключаю. Што на ёй? Тут зараз як у Silent Hill гэты белы шум. Ладно, не. Дарэчы, пра Silent Hill заўтра ўначы будуць паказваць, ну, будзе прэс-канферэнцыя, або проста стрым, дзе будуць паказваць новы Silent Hill F. Вось. Я буду стрыміць і паспрабую перакладаць. Вось. Калі вы падпісаны на мяне ў Blue Sky, вы бы гэта ведалі. Пятая. Люся, Silent Hill заўсёды было болей, чым Форсажа. Там же куча спин-оффов, мобилки.
Я гэта малявала. Музыка і гэты пейзаж. Чалавек, якога я вельмі добра ведала. Цікава, колькі часу прайшло. Шок навіны я толькі 3 знаў. Ну вось. Є яшчэ фільмы па Silent Hill, і кнігі па Silent Hill, і коміксы. Это акенца. Яно там... Гэта тое, што я думаю? Музыка на гэтай белай касеце моя улюбленая. Как я могла забыть? Я тут працавала часто. Ну і наші сустрэчы ў кафе з часам сталі, як правіла. Мы схавались тут ад дажджу і потым заўсёды тут сустракались. І потым з кодам прыходзілі, ну вось, мабыць. І потым прыдумалі код. 1918 або 1618. Я памятаю гэты від з акенца. У гэтым месцы кожны момант, калі я там знаходзілася, я хацела намаляваць все. Просто все, што бачу. Тут мы разам зрабілі багата скетчай. Це стала маім улюбленым месцам. Гэта апошні і самы важны колер. Фиолетовая фарба. Мой улюбленный колер. Цікаво, тут можна щось зробити? Ні, ладно. Okay.
Цяпер я памятаю той дзень і тую песню. Я яго запрасіла да сябе і паказала свой малюнак перад тым, як я паехала ў Нью-Йорк. Кожны раз, калі я адчыняла дзверь, я бачыла яго, не магла сябе дапамагчы і улыбалась. Мы размаўлялі пра нашу працу і пра нашыя мары. Маю працу прынялі, мой малюнак. Віншую. Джек на пензлике. Шесть. Увогуле не падобна, што яна старая. Але зараз я думала, я бачыла літару Джей побач з акенцам у доме старай. У доме старай паўсюль павінна ляжаць шмат таблетак і рознага спецыфічнага інвентару. Ну, мы ж думаем, што гэта тэорія, што ўсё ў нашым галаве, вось. І тады... А... Сі... К. Джек. О, акенца змянілася з акенца. Від. Мы што, мы малюнак? Мы просто малюнак? Вось яна старая. Трэба сфокусавацца на малюнке. Што скажаш, Джек? Карацей. Мы як быццам з малюнка свету глядзелі у жыццё, у якім вось, я думаю, або не. Таму што ў старыка котка была інвертаваная па колерам, то бок яна была не белая з кропкамі ружовымі або рудымі. Яна была рудая з белымі кропкамі. Вось.
Навіть сюжет був. Ну, так. Your eyes, the precious knees so bright, the curtains open wide, while lovers hold Браво, ось гэта гульня. Не бачу, хтось ти прийшов. Вітаю в Ріск. Ну, запіс, як заўсёды, будзе на Ютубе, калі захочаш, паглядзіш. Game Direction Вичинин, история скринплей Вичинин и Джеремі Дженк, діалог Рік і Селест Чен. Было б мне прыемней, калі б яна была б агучана. Вось. Тут не так багата агучваць, но хз. Люсі, што паміж прабачце, што паміж вамі здарылася з Врыскам? Ужо хаваеце адзін аднаго, што? Він живий, просто не хоче на мене приходити. Боже, фу. Зроблено у Тайвані. Дякую за те, що гуляли. Так, шмат девелоперов, но яны паўтарались. Што, типа, гэты гейм-директор, яна там была і артистом, і сценаристом. Джек? О, тут яшчэ штосьці, якийсь спецыяльны эпізод. Котка. О, две котки. Это котяня. Окей. Хочет кушать.
Мядзачны, так. Брыха гэта любіць. Цікава, як яе справы ў Нью-Йорк. Успаміны моментах крэатыўных. Я так завідую Мілету за яго поспех. А уявіце себе, што Джек застаўся, то бок яна уехала у Нью-Йорк, стала вось гэтай мастачкай, а ён адзін вось помер вось у гэтым пакоі, і яна проста прыйшла вось уже са сваімі внукамі і сям'ёй на выставу і пабачыла вось яго малюнкі аб яе, такая: о май гад. Лаванда напоминае мне мой родны дом. Спадзяюсь, яна будзе працягваць добра сябе адчуваць. У меня няма жолтага. Штосьці не то. Стол ад Ембер Джеку. Пісьмо. Фотаздымак. Нават у Нью-Йорку яна ўсё яшчэ такая вясёлая, як заўжды. Пісьмо. Даражэнькі Джек, прабач, што спыняюсь с апдейтами, но я наконец-таки осела в Нью-Йорку. Я хотела написать тебе с первого же дня, когда я приехала. Тут все такое новое. Город полон цікавых будынкаў і цікавых людзей. Хотела б я, каб ты быў тут. Выстава адчыняецца ў наступным месяцы. Пажадай мне удачы. Паглядзі на мои фотаздымкі. Коткі ў Нью-Йорку вельмі раскормленыя. Яны нагадваюць мне Джинджер і бісквітіка. Я сумую па ім. Як твои справы? PPS. Постскриптум. Ты сказала, что у цябе былі цяжкасці з жоўтай фарбай. У маёй скрыні з фарбамі залишилась одна. Ты ведаеш камбінацыю. Чакаю адказа ад цябе, Ембер. О, якая добрая дапамога. Ось 0,9 0,9
Я не пам'ятаю. 4. Хтось, поглядіть у запис, яка там. Я не пам'ятаю. Ну, 6 тоді. Ні, тут не 4. Я не пам'ятаю. Калі б я потрапіла в Нью-Йорк, стала бы ходить по трущобах и шукать там Чарлі Чапліна. Боже, ну у вас там свои гэты. 16-18. Все. Мы разом скетчили гэта ўсё. Трэба падзякаваць. Не змог бы гэта зрабіць без яе дапамогі. Пішем. Где пачаць? Дороженька Эмбер, рад, что у тебя все добро в Нью-Йорку. Ты выглядаешь так же энергично, як звычайно. Котки сумуют за тобой. Спадзяемся, что хутка тебя побачым. Ну и апошняе слово так, як быццам ему не спадабалася. Адчуваецца не так. Павернусь потым да гэтага. І трэба выходзіць, трэба яшчэ зрабіць рэчы. Так, Люсі, в риск, у нас тут милая гульня. Што вы тут зноў пачалі? Давайте миритесь, все. Капец. Яны спяць, як мила. Вось, поглядите на коток. Просто нельзя что-то такое комментовать, а не там предъявы один одному кидать. Эмбер гэта спадабаецца. І мабыць мы зараз будзем гэтай нататкі пісаць. Только тут ён яшчэ дадаў, што я спадзяюсь, што я па тваім крокам прайду таксама. У меня няма камеры, но я намаляваў фотак для сябе, у іх ўсё добра. Так, нервны Рэм усё яшчэ абірае сабачку сябе. О, гарная, ён прям, ну яна ж паляўнічая, не?
Джэй. Калі яна адкажа. Восень. Ірландський сетер відомий дзякуючы рэкламе Чапі. Не, гарный. Но я думаю, я не ведаю, я думаю, што яму трэба багата. Калі гэта кветка павернецца да жыцця? Гэта метафора зараз на яго самого, што ён таксама загібаецца. Кветачка лаванды. Запах як у Соніка. Карацей, я могу памыляцца, но мне здаецца, што яму трэба багата энергіі, актыўнасці. То бок трэба багата з ім гуляць, і вось гэта ўсё. Не памятаю апошні раз, калі я па дрэву выразала фоткі. Джинджер старець. І яму зараз патрэбна больш спаць. Трэба павярнуць рэчы на іх места. Сюды. Камбінацыя нагадвае мне час, якой мы разам правялі. Чырвоны колер. Ніколі не здавайся пры маляванні найлепшага пейзажа. Нататка Эмбер. Здаецца, як быццам гэта учора было. Яны яшчэ не просяць кушаць, но я зараз лепш приготую. Біскіт асалоджваецца сваёй едой. А у Джинджер няма апетиту. Гэты мастак, ён моя ролевая мадэль. Вось. Чырвоны, белый. Капец. І в риску ході. Дякую, Люся. Забули врызку. Так, такими темпами у нас будет только один глядач, Люся, и все. Врызкалі то яшчэ тут, я прабачаюсь за яго.
Люці амаль скончу. О, зноў паштальён. Так много пісем. Усё з Нью-Йорка. О, рекомендацыйнае пісьмо ад прафесара. Настал час, Джек, твой профессор. О, мы должны 600 евросов за съем студии. Пец. Сухой листочек кленовый. Цудоўна было б быць мастаком з кніг пра Мері Поппінс. Усё, што ён маляваў, рабілася сапраўдна рэальна. Так, згодна. Дарагі Джек, як твои справы? Мне толькі што прапанавалі зрабіць маю першую сола-выстаўку. Я, карацей, так захоплена, но і нервуюсь. Восень у Нью-Йорку вельмі цудоўная, гламурныя і громкія вуліцы цяпер у залатым і жоўтым колеры. Таксама як тыя жоўтыя фотаздымкі, якія мы зрабілі у тыя годы. Но сезон змяняецца, новы год прыйдзе, і ўспаміны ўспаміны будуць. Мы зробім, карацей, свежыя ўспаміны. Спадзяюсь, што ты не прахалоджваешся. Мой добры сябар. Вось частка восені я зберагла для цябе. Немножко чырвонага і жоўтага. Думаю, у меня є ідэя. Я не ведаю, що я роблю. Эмбер заўсёды натхняе мяне з пісьмамі сваімі. Як мне яе падзякаваць ёй? У меня є ідэя. Даражэнька Эмбер, со мной все добра, но Джинджер ужо старэе. Ладно. Так, штосьці не тое. Яшчэ раз паспрабую. Даражэнька Эмбер. Тут усё добра. Як заўсёды.
Немного уже пачынае ісці дождж. Лісце таксама ператвараецца ў жоўты колер. Дарэчы, дзякуй за ліст. Ён мяне натхніў. Я і лаванду ёй таксама адышлю. Спадзяюсь, мой падарунак і слова таксама яе натхняюць. Как багата пошты. Флаер новага кафе, якое адчынілась, Эос. Зайдзіце і вы знойдзеце, што вы добра правялі час. Адчыняемся. Реклама. Не ўсё больш і больш реклам пры прыходзе. Прапанова мастакам. Галерэя. Дарагі Джек, мы бы хацелі прапанаваць вам, каб вы направілі свае малюнкі ў нашу галерею. Нам вельмі падабаецца ваш стыль малявання і ваш унікальная артыстычная мова. Ваш удзел узбагацее нашу выставу. Тема файнасці, найлепшыя пейзажы. Калі ласачка, дашліце нам вашу інтэрпрэтацыю найлепшага пейзажа ў вашым жыцці. 11 жніўня адчыняемся. Мы чакаем вашага удзелу. Доўга яна не пісала, як яе справы. Дзе коткі? Дзе коткі? Наше мінулае намаляванае. Ну, хоць не трэба больш паляваць. Памяталі яна ўвогуле, што гэтая скрыня тут? Адзін. Пуста. А дзе бісквітик? Бісквіт. Еда подана. Я доўга не выходзіў з дому. Дзе ён?
такой, я памятаю, як зараз гэты дождж, ну гэты водар дажджу. Прогуляемся. Хочешь паветра свежего, так? Я правильно побачыў? Эмбер? Снежыць добра. Завіруха. Сталкер. Ужо зачынена. Пачакаю тут. Цікава, што яны зараз робяць. Цікава, яна таксама зараз вельмі багата працуе, як яна у пісьмах пісала. І ўсё яшчэ бачу яе ў сваём розуме, уяўленні. Яна заўжды часна з сабою. А што пра мяне? Мы раней размаўлялі пра нашы мары. Як выглядала моя мара тады? Всё. Ты замечаешь цудоўныя рэчы толькі калі іх ужо няма. Снег спыніўся. Пісьмо ад яе. Гэта invitation. Прапанова наведаць выставу музеі сучаснага мастацтва. Яе сола выстава адчыняецца 11 жніўня. Эмбер. Доўгачаканае пісьмо ад Эмбер. Но Нью-Йорк так далёка.
Заўсёды нагадваеш мне не здавацца і рабіць тое, што я люблю. Яшчэ найлепшы пейзаж гэта ўвогуле не пейзаж. Дзякую, што нагадваеш мне аб гэтым усім. Дарагая Эмбер, віншую з тваей выставай сольнай. Хацеў бы я там прысутнічаць, но у меня є іншыя справы ў гэты дзень. Я ўпэўнены, што гэта будзе вялікі поспех. Усяго найлепшага. Джек. Я удзячны. Лето. Пісьмо з Акадэміі мастацтва. Я ў гэтыя годы багата зрабіў. Маэстра Джек, мы хацелі бы падзякаваць вас за тое, што вы парэкамендавалі мастакоў. Яны гэта сапраўднае добрае дапоўненне да нашай выставы. Ваш вядомы малюнак «Сновый сын», снежная сцэна зноў атрымаў нагороды. Мы не можам дачакацца, каб зноў з вами папрацаваць у будучыні. Ваша Акадэмія мастацтва. Ну, добра ведаць, што ўсё добра. Ён уже вырас. Эй, бісквіт, я справы. Дзякуй за тое, што са мной сябруеш. Засохшая лаванда, вельмі гарная у сваём шляху, нагадвае мне мой родны горад. Вельмі багата часу прайшло з яе апошняга пісьма. Незабываемый дождь. Малюнок, якой быў вельмі добра прынят мастацкім светам. Жоўты колер света і надзеі. Стары малюнак яна мяне натхніла, каб намаляваць гэта цёплае сонейка. Я магу ўсё, што заўгодна зрабіць, калі я захочу. Драўляныя рэчы, якія выразаў, дзеці знізу іх любяць.
Давайте намалюем найлепшы пейзаж. Не так ли, Эмбер? Ну што, на гэтым усё. Главы. І адна бонусная. Што, дзякуй всем за прагляд. Калі хтосьці тут залішыўся, то мы зараз пойдзем у рэйд. Ну а таксама заўтра будзе стрым уначы 100% з Silent Hill. Вось. Ну, точнее, з прэзентацыяй Silent Hill. Так што наведвайце, плиз. Вось. Ну і дзякуй за прагляд, як заўсёды, і да пабачэння. Немагчыма ціха, цішэй толькі ў космасе. Так мяне аглушыла воблака дымнае, згасла адна палова, адключылася ад жыцця. Одзіноце плыве па арбіце, бачны бок толькі здалёка ўсім свеціць. Супакоіць мора, можа схавацца ў сне, але не дае спакою, палохае валасень. Згасла адна палова, адключылася ад жыцця. Одзіноце плыве па арбіце, бачны бок толькі здалёка ўсім свеціць. Я, якая заплакала ў цені, поўня мая ўжо не хутка засвеціць. Я месяц, пливе по орбіті, бачний